такое Беларусь? Гістарычны цуд. Беларусь – гэта канцэпт. Тупанос то залатуха. Мы ўсход ці захад? Было херова весь час. Вы русафоб? Ты нацыяналіст. Бацыла беларушчыны. Каб все было беларускае. Чтобы што? Жыць для сябе. Беларуская нацыя ёсць? Беларусь адна. Якой няма. Вялікая навіна. Гэта канал «Жыццё маліны». І так уж сталася, што мяне па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў. Нагадваю, што антыгеройскімі рэчамі займаецца беларуская прапаганда, а мы паказваем сусвет беларускіх герояў. І сённяшні наш госць – гэта Сергей Шупа, літаратар, перакладчык і рэдактар Альгерда Бахарэвіча. Яго суперздольнасць – гэта веданне моваў. Мы не змаглі падлічыць, якая іх колькасць, але сапраўды вельмі вялікая і гэта вельмі ўражвае. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Пачынаем глядзець, будзе вельмі і вельмі цікава. Гоу! Глядзіце, для мяне, я вам казаў пра гэта да пачатку, да матора, што для мяне адзін з культавых момантаў беларускага ютуба – гэта калі вы даеце каментар свайму калегі Гурневічу і кажаце, што россияне кажут, что у нас смешная мова, а я в российской мове не разумею, что это за слово такое «колокола». Мое любимое слово российское «кола-кола». Что такое «кола-кола»? Чему оно вас так смешить? Мы привыкли просто жить у оточении шчыльным российской мовы. Она, что б там на ней не сказали, она для нас гучить просто by default. Як паветра, як вода. А ўжо нешта іншае гучыць на яе фоне, а не наадварот. А калі паспрабаваць асноўным фонам выбраць беларускую, вот тады ўжо пачынаецца ўспрыманне трошкі іншае. І тады все там какі, там как, какой, там какая, якія у нашых там по-украінску, по-беларуску ці ў заходнеславянскіх мовах няма, і людзі могуць так трошкі пасмейвацца. А кала-кала вельмі прыгожы прыклад такі нейкі афрыканскі, я б сказаў. Як бы нічого дрэннага в этом няма, это не то, што я там высмейваю, але просто калі гэта як бы адказ на высмейванне нейкай беларускіх словаў невядома з чаго раптам. Гэтыя міжславянскія перасмейванні, яны, заўсёды знойдуцца. Я жыву ў Празе, так ясна, што там па-чэшску можна пазнаходзіць словы, якія вельмі дзіўна гучаць для іншаславянскага вуха, там і для беларускага, там і для польскага, ці па-польску для чэха гучаць некаторыя словы абсалютна нармальныя, для чэха это скандал просто ці такое. Это нармальныя рэчы, і смяяцца з нечага няма ніякага сэнсу. Але ніхто ніколі не смяяўся з расійскай мовы. Так давайте хаця б пачнем і расійскую мову таксама зробім роўнай з іншымі і дазволім сабе і там нешта там забаўнае знайсці. Давайте дадзім крышку кантэкста. Сітуацыя была такая, што нейкі расійскі фатограф паглядзеў на Еврарадыё напісаную навіну пра спорт па-беларуску і сказаў, якой сэнс так пісаць, калі мовай не карыстаюцца і калі вы каверкаеце проста рускую. У мяне пытанне такое, ці ёсць агулам сэнс рэагаваць на проста неадукаванасць і хамства? Можа б не было, але гэта такі інфлюэнсер, вядомы фотограф, фотоблогер, гадоў там 15-20 таму на лайф-журнале был страшна папулярны пад нікам Другой. Это Рустем Адагамаў, ён жыве ў Празе ўжо гадоў таксама там уже 20. Але часам можа злоўжывае нейкімі гарачыцельнымі напоямі, і ў такім стане ён напісаў гэты, здаецца, твіт быў. Пасля атрымаў галаву за яго, пасля ён сціраў, пасля сказаў, што там беларусы яму пагражаюць там расправай. І такое там пачалося, пасля ўсё пасціраў і выбачаўся. Такое было проста трыжненне, але... А гэта таго каштуе сур'ёзна вось нашых нейкіх хваляванняў? Можа, гэта нейкія там нашы комплексы? Вот нешта за гэты вялікі сусед, нібыт сусед сказаў пра нас, а мы вось бежым даказваць. Шмат каму людзям па кайфу проста зрэагаваць і проста выказаць все, што яны пра гэта думаюць. Так яму нагоды ім не даеш, а вось тут яны атрымалі нагоду сказаць, што вось паглядзіце, якія вы. А ўжо як бы справядліва ці несправядліва, ладно, это кожны па сабе. Слухайте, а гэта не размывае нашу годнасць, што мы агулам звяртаем увагу на это хамство какое-то? З аднаго боку нібыта так, а з другого боку просто это скандал ці інцыдэнт, які просто звярнуў увагу на беларускую мову.
Так что тут есть и позитивный момент. Это важно, вы лічыце, так? Да я Нам лічу, в что такім это контексце. важно. Это такое как бы exposure додатковое. Просто вось больше людей дачулася, что есть нюансы и что белорусы вельми востро реагуют на такое российское, в принципе, хамство, хоть он и не рассеяет сам бы этнично. И что белорусская мова может за себе постоять. Эти носьбиты белорусской мовы просто не пропустить это просто так. Так что я думаю, что тут нават больше позитиву такого, трошки баявітага. Я вам задал пытанне про годнасць. Як вы, і сорі, што это вельмі агульнае пытанне, як вы лічыце у нас, у беларусаў, як у нацыі, як з гэтым справы? Я думаю, по-рознаму. І тут як бы абагульняць вельмі цяжка, і тут мы утыкаемся ў вельмі складанае пытанне, што мы разумеем пад словам беларус. І каго? Скажыце, калі ласка, вы як разумееце? Потому что вельмі цяжка гаварыць пра беларусаў як пра нейкі маналіт, гамагенны, нейкі комплекс агульных уяўленняў, якія адпавядаюць, скажем, большасці беларусаў. Ну, вы нешта казалі такое, што быць беларусам – это зразумець свае адрозненні ад расійца і украінца. Таму што нібыта ад паляка і літоўца нам уже прасцей разумець свае адрозненні. Ну, это я хутчэй гавару пра сябе і пра тых, каго я, з кім я знаёмы і каго я адчуваю. А чаму, як вы прыйшлі вось да гэтага вось меркавання? Вот да такого... Так, менавіта адрозненне ад суседзяў. Я не ведаю, мне той стан, у якім мы сябе бачылі і адчувалі і жылі, нейкім выдаваўся такім шэрым, нецікавым. І быць беларусам было в нейкім сэнсе сорамна. Як бы это растлумачыць дакладней? Вот у нашым дзяцінстве на Бродзе, напэўна, такое было ў іншых падобных раёнах, такіх вось всякіх там Чыжоўках, Серабранках. Ну, у нашыя часы, ну, я зноў жа гавару пра вот такі падлеткавы стан. Лакальныя рэчы. Ад 10 до 18 гадоў была даволі успрымалася як стыгма дзве катэгорыі людзей. Быць яўрэем і быць крыстом, селянінам дзеравенскім. Гэта адчувалася, ну, што тычыцца крыстов, адчувалася акцэнт, нейкая трасянка. Я памятаю, нейкую клясу да нас прыйшлі двое новых вучняў, вучань і вучаніца з вёскі. Ну, ім паўгода іх гнобілі проста за тое, што яны з вёскі. І гэта звязана з беларускасцю, я думаю. Калі б яны там недзе... Просто і адчувалася, што вось гэтая павязанасць з глебай, з вёскай, з мовай, з трасянкай, это стыгма. І хацелася выйсці з гэтага, каб эту беларускасць вывернуць на нейкі не то што пазітыўны, а такі бок прэстыжны. Вось куды мы сёння, я думаю, прыехалі. Уже беларуская мова хутчэй асацыюецца не з вёскай, а з горадам, з нейкай там ось, умоўна кажучы, я не люблю это. Вы мне вяртаце да інтэлігенцыі, да? Так, проста паглядзець, ну вось тут побач кнігарня кнігаўка, якія кніжкі на беларускай мове стаяць. І беларусы іх купляюць і чытаюць, і нам уже не сорамна за беларускую культуру, таму што яна ўжо на ўзроўні не ў такіх аб'ёмах, але па якасці не саступае ніякай іншай. Да бок вы пра тое, што агулам, ну, нават прагрэс ёсць, не тое, што... Нават у сітуацыі, калі мы ўвесь час кажам пра кепскую вельмі сітуацыю. Ну, калі азірнуцца на всю гісторыю Беларусі, ну, можна задаць такое пытанне, калі беларусам было добра. Калі беларусы жылі добра, кароткі адказ – Ніколі. Ніколі. Я думаю, што лепшае ў нас яшчэ наперадзе. Што зараз, вось мы выдалі першы том, зараз я працую над другім томам «Гісторыя рознічнага гандлю ў Беларусі». Это гісторыя Беларусі з такого абсалютна практычнага гледзішча, з такой практычнай перспектывы, дзе вельмі добра бачыш жыццё штодзённае, чым людзі жылі, што яны елі, чым... што надзявалі. Такое проста вось у палітычнай гісторыі мы на такія рэчы там не звяртаюць увагі. Там хто кіраваў, хто забіваў, хто паліў, там і то там адчуваецца, што там жыццё было не маліна, умоўна кажучы. Але тут ты бачыш, што так было херова ўвесь час. І за ВКЛ это наш залаты век. Хтосьці там жыў нармальна, але асноўная маса жыла проста на ўзроўні проста такой далёкай ускраіны еўрапейскай. Пасля там Рэч Паспалітая, зноў жа гэтая маса, там, дзе была, там і засталася, расійская імперыя прыйшла, там гнобілі як маглі, пасля там тое. Школ не было, ну, проста мрак.
Тады прыйшлі там першая вайна, Саветы там трошкі нешта пачалося, нешта закруцілася, пасля зноў трах, все раскаталі пад асфальт, пасля немцы прыйшлі, знішчылі, пасля вайны пачалося чорт што. Такое проста як то панос, то залатуха. І не канчаецца, не канчаецца, не канчаецца, не канчаецца. Нібыта трошкі ўздыхнулі і зноў хлоп і прыхлопнулі проста это вечка труны і зноў мы недзе. Але на фоне всей этой гісторыі сёння мы маем найлепшы патэнцыял, патэнцыйнасць. Сёння беларусы нарасцілі мускул, які у спрыяльны момант дазволіць ім вельмі хутка проста дабудаваць все, чаго не хапае сёння. І людзей назбіралася і напладзілася разумных, якія нешта ўмеюць, нешта ведаюць і нешта робяць. І агульны ўзровень жыцця падняўся проста непазбежна ва ўсім свеце фактычна. Нікуды Беларусь это там не паўночная Карэя все ж таки. Адзінае, што гэта вось сітуацыя геапалітычная, унутрыпалітычная, але я лічу, што это все ж таки зменнае і оно не будзе вечнае. І на той момант Беларусь будзе, яна мае той патэнцыял, каб нарэшце зажыць найлепш за всю сваю гісторыю. Так што фактычна сёння сітуацыя, нягледзячы на это все з усімі гэтымі, ясная справа, тлумачэннямі там Путін, Лукашенко і так далей, я думаю, сёння мы маем найбольш падставаў для нейкага гістарычнага аптымізму, таму што сапраўды нарошчаны мускулы. І, я думаю, і эканамічныя, все ж таки нейкі працоўны этас у беларусаў заўсёды быў на вышыні. І з беларусамі вельмі лёгка будаваць краіну, все што заўгодна. Вось Лукашенку страшна пашанцавала з народам. З гэтым народам можна рабіць все, што хочаш. Ён сцерпіць все, што хочаш, вынесе на сваіх плечах все, што хочаш. І таму, калі прыйдзе любая там дэмакратыя, шокавая терапія, эканамічная цяжкасць, я думаю, што беларусы все гэта перажывуць, як яны перажылі і тое, і тое, і тое, і тое, але тут хоць ёсць у тым сэнс. Кудысьці ты бачыш прасвет наперадзе, якога сёння проста няма. Это вы гістарычны аптыміст, все ж таки, мне падаецца. Это вы как-то вырастили в себе это? Не, ну просто инакш нема шансаў, калі просто ныць. Это тэхніка бяспецы просто, так? Ну, это такая аўтасугестыя таксама. Ну, я люблю это анекдот, пессимист и оптимист. Пессимист кажа, ну, так дрэнна, што горш ужо і не будзе. Аптыміст, да будзе. Ну, неяк так. Цікава, слухайте, скажите, ласка, вельмі просто растлумачце. У тым же самым эфіры з Гурневічем вы сказали, што беларусы гэта расіяне са знакам якасці, што вось гэты стейтмент, гэта прыніжальна. Чаму? Ну, таму што няма такого народу, як беларусы, выходзіць, што это расіяне. А это знак якасці сёння ёсць, заўтра няма. Ну, просто гэта самапрыніжэнне ў тым, што мы знаходзім point of reference, тое, з чым мы параўноўваем, то Расія і расіяне. А чаму? А вось беларусы гэта, скажем, палякі са знакам чаго? Там, ці літоўцы, ці украінцы. Са знакам працэнта. Мы параўноўваем з расейцамі, таму што той, хто это сказаў, і не аддзяляе беларусаў ад расейцаў. Што это частка гэтага вялікага расейскага нейкага там так званага народу, але вось лепшае, там разумнейшае, працавіцейшае. У гэтым прыніжэнні, што не адчувае самастойнай суб'ектнасці просто. Слушайте, а вам як глобальна падаецца, выбачайце, я разумею, што вы там не былі ў Беларусі сучаснай вельмі даўно, але тым не менш, беларусы хочуць адрознівацца ад расіян? Трэба пытацца ў беларусаў. Я хачу верыць, што так, але я больш чым за сябе не бяруся. Окей, давайте. Я ў гэта веру, так, таму што, зараз зноў жа ж такая сітуацыя вельмі неясная, ідзе вайна, мы спадзяемся, што яна скончыцца так, але калі это адбудзецца, пры якіх умовах і з якімі наступствамі мы не ведаем. А адказы на гэтае пытанне вельмі моцна будуць залежаць ад самых нават дробных зменаў у сітуацыі. Некалі, я ўжо не памятаю, хто... Ну, так сказаўшы умоўна, людзі, якія ведаюць, пра што гавораць, нам сказалі, слухайце, нават не думайце, і нават не марце пра
незалежную Беларусь. Пакуль існуе Расія, ніякай незалежнай Беларусі не будзе. І ў нечым я гэтаму веру. Значыць, нашы ратунак, каб проста штосьці там на ўсходзе радыкальна змянілася. Калі ўсё застаецца як сёння, улічваючы тое, што ідзе вайна, так яно і будзе боўтацца ў такой неяснасці, у неяснай прасторы паміж белым і чорным, там, пеклам і чысцом. І сказаць, ці беларусы хочуць, ці не хочуць. Я думаю, беларусы, калі б ведалі, яны б ніколі не сказалі. Потому что социология, например, социологичное питание в Беларуси это абсолютно абсурдная наука, потому что никто не скажет ничего. Яны будут ориентоваться на некий там тембр голосу того, кто пытается, каб ведаць, что ён хоча пачуць, але ён ніколі не скажа тое, што ён думае. Окей, а калі вось абмежавацца вамі, напрыклад, вашым унутраным багатым светам, вы які для сябе вось спіс адрозненняў ад расіян-беларусаў, які для сябе нажылі? Ну, зноў жа, я мушу параўноўваць з расіянамі, так? Ну так, мы ж параўноўваем з расіянамі. Ну, іншае ўяўленне пра свет. Расеец адчувае і не можа не адчуваць сябе прадстаўніком самай вялікай, самай моцнай краіны свету, якую там, умоўна кажучы, все мусяць баяцца. З другой арміі свету. Так, это веліч, гэта... А беларусам это як бы збольшага пофіг. І памятаю першае такое апытанне неяк рабілі, параўнанне, я ўжо не памятаю, хто ідзе, пыталіся, это было гадоў там 6-7 таму, не ведаю, якія праблемы найбольш хвалююць расейцаў. Простых на вуліцы пыталіся і беларусаў. І у расейцаў недзе ў першай тройцы было, а што там у нас у Сірыі адбываецца. Ну, вот я не уяўляю себе узровень абсурду, што мусіць чалавека в нейкім там Саратаве, Варонежы цікавіць, што ў іх адбываецца ў Сірыі. Беларусы такімі катэгорыямі ніколі, я думаю, не мысляць. Ім пофіг, што адбываецца. Ну, умоўна кажучы так, але Беларусь да этого не мае ніякого дачынення. А Россия, что там наши ребята в Сирии? А что там ваши ребята делают? У Беларуси это такое геапалітычнае самаадчуванне сябе ў свеце. Россия – гэта вялікая краіна, якая там прэтэндуе там, быць першай там, у космос лётаць, проты беларусы там пачалі. А беларусы не прэтэндуюць. Ім вось, каб іх не чапалі, каб ім давалі рабіць, зарабляць, жыць нармальна. Это я пра звычайных кажу людзей, якія там без ніякіх там амбіцый там палітычных там, я не ведаю. Вось каб ім, а для гэта ім не трэба ні там просто быць першымі ў космосе, ні ў Сірыі разборкі нейкія праводзіць, ні там пасылаць нейкія там у Цэнтральную Афрыканскую Рэспубліку, ні змагацца за першынство з Амерыкай. Ну, нафіга оно трэба? Жыць для сябе, а не для нейкай велічы ілюзорнай. Гэта галоўнае адрозненне, я думаю. І я думаю, оно істотнае, таму што Россия пасылае сваіх людзей гінуць там і там і там. Я не думаю, што беларусы моцна б пацярпелі, калі б іх пасылалі кудысьці гінуць. Это адказ на тое, чаму дагэтуль беларускае войска не ўдзельнічае ў вайне. Таму што, напэўна... Лукашенко гэта зразумеў? Я думаю, што і так. Ён пераконвае Пуціна, што гэта гульня з агнём, і это можа быць апошняй кропляй. Ну, такое маё меркаванне. Я думаю, што недзе так. Это можа быць сапраўды змяніць, радыкальна пахіснуць эту сітуацыю. Калі б вас сёння запыталі, што такое Беларусь, як бы вы максімальна проста адказалі? Цяжка сказаць, з якого боку тут можна падысці. Я не ведаю, такія ёсць розныя прыгожыя вобразы, хутчэй літаратурныя. Мне зараз Беларусь з літаратурнай канцэпцыяй нейкай звязаная. Мой адзін літоўскі знаёмы паэт напісаў верш пра Літву, але вось я паспрабую замяніць Літву на Беларусь. Нагучыць так. Нема Беларусі той або іншай. Беларусь адна. Якой няма. Іншая цытата нашего сучасніка, які сказаў: Беларусь – это сон, які снится нікому. Хто такі гэта ніхто, ну, невядома. Можа, Борхес бы адказаў, але вот. Это такія вось прыгожыя канцэпцыі, якія часам тлумачаць вось это нашыя все фрустрацыі, чаму вот мы не можам кудысьці ўзлезці, узбіцца на нешта. Але вось Беларусь – это фактычна кожны з нас
Беларусь у поўным аб'ёме носіць сам у сабе. Ці нармалёвая гэта назва, ці гэта вось штосьці ад той, што прыдумалі рускія? Беларусь? Да. Не, нармалёвая абсалютна. Рускія прыдумалі тое, што яны скралі гэтую назву, і все, што тычыцца Русь, рускі, да сённяшняй Расіі не мае вялікага дачынення. Это значило толькі Беларусь, Украіну, і вот адрозненне ад этих рубілаў этого беларуска-літоўскага, хто у кого што скраў, там назву, гісторыю, там просто некае там трызненне. Тут абсалютна рэальная кража назвы, перацягванне на сябе чужой гісторыі, і яны здолелі за стагоддзі вдуць эту ідэю всяму свету, што яны ёсць ось Расія, рускі, Русь. БНР гэта выпадковасць ці істотная з'ява ў нашай гісторыі? Ну, это такая непазбежная выпадковасць. Ясна, што і магло б і не быць. Это такі фактычна гістарычны цуд, таму што рэальна і фармальна беларусы не мелі патэнцыял, каб штосьці такое прабіцца з такім нечым. Але фактычна БНР справакавала стварэнне БССР як асобнага суб'екта савецкай імперыі. Могла быць абсалютна нейкая там, не ведаю, там, Кубань, Паволжье, і нічым не адрознівалася. Мне б сказалі, вот, ну, так. Але было вырашана так. Этого карані яшчэ больше, ясна, там, 17 стагоддзе, не будзем тут. Але БССР, як я ўжо казаў, дала нам пашпарту незалежнасці. Окей. БССР у нашай гісторыі гэта часы акупацыі ці не? Напэўна, не, таму што фактычна прайшла вайна, і што здарылася, проста тая Беларусь так і засталася ў Расіі, толькі пад іншай назвай. Савецкі Саюз – это проста псеўданім расійскай імперыі. Яны там хаваліся 10 гадоў, пасля Сталін перастаў хавацца. Але Беларусь так і засталася там, дзе яна была до 2014 года, там да пачатку вайны, толькі што на нейкі адзін паверх все ж такі свой статус узняла і набыла нейкую сваю хаця б ілюзорную, хаця б такую трошку фальшывую, але суб'ектнасць, якая фактычна, зноў жа, паўтаруся, прывяла Беларусь да незалежнай рэспублікі Беларусь. Калі лепш за ўсё жылося беларусам? Не будзем доўга разбірацца, просты адказ ніколі, а аптымістычны адказ, што лепш Беларусь яшчэ зажыве, все яшчэ наперадзе. Беларуская нацыя ёсць, ці яна яшчэ ў працэсе фармавання? На жаль, у працэсе фармавання, хоць бы нам яшчэ сказалі, што беларуская нацыя, сацыялістычная беларуская нацыя ўжо ўзнікла. Ёсць усе фармальныя падставы, але яшчэ не ўзніклі. Ёсць дастатковыя умовы выкананыя, а не выкананыя неабходныя. Ага. Калі параўноўваць з нашымі суседзямі, заходнімі, наколькі мы спазняемся? Я бы не стаў тут спрабаваць мерыцца, таму што кожны народ, кожная краіна жыве ў сваім гістарычным часе, і любыя параўнанні будуць падманныя. А ёсць у нас сэнс? Я думаю, беларусы такі народ і такая сітуацыя, што ў іх гэты час можа быць значна хутчэй прайсці. Ім значна лягчэй. Беларусь, яна гамагенная, яна вся фактычна аднолькавая. Там няма, скажем, такой разбежкі, як там в Украіне, паміж Донбасам там, і Закарпаццем, умоўна кажучы. У нас няма ні Донбасу, ні Закарпацця. Вельмі лёгка будзе всю Беларусь на нейкія паставіць рэйкі, і яна туды пойдзе строем. Вы, конечно, аптыміст. Кайф. Так. Мне падабаецца. Вы казалі, што еўразвяз – гэта тая мадэль, якая нас уратуе. Якім чынам? Не таму, што якім чынам, а проста тая мадэль, калі параўноўваць, скажем, з Савецкім Саюзам, які таксама быў нейкім конгломератам народаў і нацый, ніхто тут не навязвае ні сваю нейкую монакультуру, этнічную, спецыфічную, скажем, няма нейкай нацыі, нейкага народа, які сваю мову ўсім навязвае, сваё бачанне свету, все в нейкім сэнсе захоўваюць сваю самабытнасць. І нармальна быць разам, аб'яднаць там эканамічныя, фінансавыя сістэмы, прававыя сістэмы, але захаваць культурную, моўную, гістарычную самабытнасць не на шкоду нікому іншаму. Ці патрэбна нам у НАТО? Ну, я не ведаю, вот спытайцеся сёння украінцаў. Я думаю, што это пытанне... Это, зноў жа, залежыць на сённяшні дзень ад вынікаў этой вайны. Калі так, зноў жа, стаць на рэйкі гістарычнага аптымізму, скажем, скончыцца вайна так, як бы нам, скажем, мне хацелася, на месцы Расіі ўзнікне трошки больш дзяржаваў нармальных, частка з іх абсалютна разам з той самай Беларусю, натуральна з Украінай, далучыцца і да развязу, магчыма, і для НАТО, таму што ёсць у свеце нейкія небяспекі, якія для ўсіх небяспечныя, ўсіх аб'яднаюць, і так усе праблемы вырашыцца. Філасофскае, магчыма, пытанне. Мы ўсход ці захад? То я таксама не люблю страшнае пытанне, таму што столькі
было нагаворана і напісана той спробы зрабіць з Беларусі нейкі мост між усходам і захадам, там Абдзіраловічына, што вось мы і не туды, і не туды, напэўна, тут... А вам не падабаецца яго канцэпт? Мне не падабаецца, таму што ён это пісаў, калі была паралельная пагроза з боку Польшчы і Расіі асіміляваць, знішчыць, растаптаць, просто праглынуць. Сёння з аднаго боку это, я думаю, знікла пагроза, і ўжо ніхто Польшчу так не бачыць. І таму это ўжо зусім іншы свет, чым той свет Абдзіраловіча. Я думаю, што это Еўропа. Калі Украіна все скончыцца добра, Украіна, натуральна, далучыцца да еўразвязу і да НАТО, а чым Беларусь у гэтым сэнсе адрозніваецца ад краіны? Яна яшчэ больш на захадзе, чым Украіна. Чым Беларусь менш заходняя краіна, чым Балгарія, Румынія, калі берем праваслаўны так званы ўсходні свет, калі праваславе асацыюецца з усходам. Так што мы... Усходний бастыён захаду. Можете сфармуляваць сваё стаўленне да Расіі? Я бы тут просто непазбежна мусіў бы гістарычна падзяліць. Да пачатку вайны з Украінай і, напэўна, яшчэ ад 14-го года. Цікава, давайте, так. Тады, па-першае, это Расія, это краіна, якая сапраўды трымае Беларусь под сваім кантролем і не дае ей быць тым, кім бы я хацеў, каб Беларусь была. Так што ў гэтым сэнсе Расія як дзяржава, гэта відавочна ўжо са знакам мінус была і раней, і тут 14-й год нічога асабліва не змяніў. Іншая справа – расійская мова, культура, літаратура і проста расійскія людзі. Тут ужо сітуацыя іншая. Я ясна, і чытаў і кнігі, і фільмы глядзеў, і ўсё, і неяк. Не выдзяляў гэта як нешта асобнае. Зноў жа, тут заўсёды такой посткаланіяльны сіндром ёсць. Хочацца проста неяк ачысціць атмасферу. Як так проста ў беларускай школе ёсць прадмет руская літаратура? З якога бадуна ў беларускай школе прадмет руская літаратура? Это адзіная краіна ў свеце. Чаму? Чаму няма проста прадмету літаратура? Міжнародная маецца. Все, просто літаратура. Ёсць беларуская асобная, это свая, это асобная скрынка, хай она там сваё сціплае месца зой. Астатняе это сусветная, это просто літаратура, і та руская літаратура, наколькі яна этого заслуговае, яна там таксама сваё месца зойме. Тое, якое сапраўды яна заслуговае. Без перабольшання. Мы так прыкідалі, неяк у нас вялікія спрэчкі былі, калі взяць 100, скажем, нейкіх пісьменнікаў, на нейкіх 5, максимум 7 месяцаў расійская літаратура можа прэтэндаваць. Вы распавядалі пра гэта. Это 87-й год нешта, так? Так, я нават анкету такую, хто ў эту сямёрку бы там была Адзісея, Іліада... Не, руская літаратура. Хто з рускіх пісьменнікаў трапіць у сямёрку? По-моему, Пушкін, не трапляе, тому што ён не сусветна, просто размаху ў перакладзе Пушкін страчваць. Это... Так бы мусіла быць. Это я кажу яшчэ да вайны, калі проста вайна все змяніла. Да вайны вось так думалася. Проста навесці парадак, каб Расія, расейцы, культура, літаратура былі нароўні з усімі астатнімі народамі. І чаму мы будзем выдзяляць? Але проста каб трошку пасунуць Расію адтуль, дзе яна займае расійскую культуру, мову, умоўна кажучы, все астатняе там, дзе яна займае месца беларускай. Просто вызваліць месца для беларускай мовы. Таму што калі мы кажам, там две мовы, там дзве, там тое, гістарычна склалася, але мы не мусім забывацца, што паўсюль, дзе расійская мова трымае свае пазіцыі, яна іх проста забірае ад беларускай. Што тут эта канкурэнцыя абсалютна непазбежная, і эта дыспрапорцыя все яшчэ на карысць расійскай мовы, культуры, інфармацыйнай прасторы не выпраўленая і дагэтуль. У Украіне все тыя падзеі прымусілі задумацца, і яны там вельмі моцна, што змянілася ў этой прасторы інфармацыйнай і культурнай, пачынаючы ад 14-го года. Беларусь яшчэ да этого не прыйшла, там яшчэ цалкам пануе расійскае все, а ў апошнія пару гадоў проста яна яшчэ больш пачынае наступаць на ўсіх проста напрамках. І маё стаўленне непазбежна гэтым будзе абумоўлена. Ясно, что у меня есть там куча знакомых там в России, все. Я просто воспринимаю их просто как индивидуальных людей без привязки до державы, до народу, до
Вот я этого человека знаю, ягоныя погляды мне прымальныя, я з ім магу спакойна гаварыць, ён мне падабаецца. Я не буду яго асацыяваць, я его просто вывожу за межы России, да? За межы России я ўспрымаю просто як індывіда. І гэта мне гэтую дылему вырашае, як мне да іх ставіцца. Гэта што? Это русафобія нейкая ці як гэта пісаць? Хаця, можа быць, это як у Зянона Станіславовича, калі яму кажуць, што вы русафоб, а ён кажа, што я нікога не баюся. Не, ну это ясно, что это генезис этого термина трошки неудалый. Ясно, что фобия это адносная, ну, але ёсць элементы фобии, вядома. Ну, калі чалавек, просто калі баішся, так ты пачынаеш ненавідзець. Ну, я лічу, што цалкам нармалёва, калі ты разумееш аб'ём таго, што як якасна працуе Расія з Беларусю, маецца на ўвазе апошнія 300 гадоў, ёсць чаго баяцца. Не, ну что значит русофобия? Ці адваяванне прасторы інфармацыйнай, культурнай ад Расіі на карысць беларускасці, гэта акт антырасійскі? Это про-беларускі акт. Так, я лічу, што тут галоўнае гэта засяродзіцца на сваёй карысці. Беларусафілія нейкая. Ну, скажем так. Мы нічога супраць не маем, але хай оно будзе на сваім месцы. Ага. А вось вы кажаце, што вы пачалі з гэтага свой стейтмент, што Расія гэта краіна, якая не дазваляе Беларусі быць такой, якой вы яе бачыце. А якой вы яе бачыце? Ну, такой, як все суседнія краіны, так Літва, напрыклад. Мне Літва блізкая, зразумелая. Для мяне это фактычна тая самая краіна. Для мяне тая мяжа такая крыўдная, абсурдная, ірацыянальная. Ну, верце ў тое, што пры вашым жыцці гэта моўнае адрозненне стане і палітычнай мяжой нейкай. Ну, так это залежыць уже не ад беларусаў, ад расейцаў. Ці яны ўспрымаюць беларускую мову як штосьці варожае сабе, што натуральным чынам ставіць нейкі бар'ер. Напэўна, так яно і ёсць, так яны і адчуваюць. Але это не абавязкова праўда і не абавязкова так павінна быць. Яны ж нічого не маюць супраць таго, што там, я не ведаю, у Літве літоўская, там у Эстоніі эстонская, у Фінляндыі фінская. Прыміце тое, што Беларусі будзе беларуская. Калі вы там за некае там славянства, ну так падтрымайце славянскую мову. Не, там іншае абсалютна зразуменне славянства. Не, давайте працягнем тэму беларускай мовы. А наколькі гэта праблема, што беларусы не размаўляюць па-беларуску? Вы можаце патлумачыць на практыцы? Ну, на практыцы прыязджае беларус куды-небудзь, я не ведаю, за мяжу, там адпачываць, там Таіланд, Турцыю, яго прымаюць за расейца. Ну, не для ўсіх гэта праблема. Ну, тым горш. Ну, але часам гэта пачынаецца з таго, што это не праблема, а пасля адчувае ўжо нейкую няўтульнасць. Калі яго не толькі там мясцовыя пачынаюць прымаць за расейца, але самі расейцы, якія ездзяць туды адпачываць, і там всякія ўзнікаюць сітуацыі. І беларус адчувае, што вот, не, я не хочу, я не такі. А гаварыў бы ты па-беларуску, все, тут натуральна бы все адразу бы стало на месцы, і не было б ніякіх нюансаў. Вы дапускаеце, што Беларусі як краіны не стане пры нашых жыццях? Ну, нічого нельга выключаць, цалкам магчыма. Ясна, што я б не хацеў, каб так здарылася, але калі так вот сказаць, выключаць, ну... Наколькі гэта страшна? Што значыць Беларусь не ну, вось мы с вами не скончылі гэтую тэму, што такое Беларусь. Як дзяржава, ці як краіна, ці як тэрыторыя, ці як народ, ці як што? Вы як успрымаеце Беларусь? Наколькі разумею, што у вас вы супраць нейкіх там абмежаванняў на гэты конт. То бок на конт краіны вы не пагаджаецеся. Беларусы это нешта іншае. Ну, есть дзяржава. Так. Это тое, што найпрасцей можа знікнуць. Калі зараз там нейкія там інтэграцыі, все это просто яны могуць дамовіцца. Опа, і это одна краіна. Okay. Одна дзяржава, сорі. А одна краіна, ну, все равно застаецца тэрыторыя, застаецца нейкія вось гэтыя адрозненні характара нацыянальнага, вось гэта самаадчуванне ў свеце, іх не так лёгка будзе выкараніць. Пасля, хто ведае, ці ў такой сітуацыі, калі Беларусь як дзяржава знікне, ці гэта не спародзіць нейкую хвалю незадаволенасці, таму што ўжо будзе вінаваты не нейкі там Лукашенко, а Путін хорошы, а ўжо будзе вінаваты нехто ў Маскве, і ўжо будзе нейкае ўзнікаць. Тут, по-мойму, это неадназначна страчаная сітуацыя. Пасля змовай што, мову забараніць? Ну, таксама невядома, чым это скончыцца. Пасля куча беларусаў за мяжой, это такая, як бы, іррэдэнта, невядома, што яны там пачнуць. Не, я бы на месцы Расіі моцна не спадзяваўся, што гэта удасца зрабіць без нейкіх наступстваў, якія могуць пагражаць проста
просто выбухне вся Россия. Ну, пасля любая змена ў Расіі, што тут адразу адбудзецца. А ці можа знікнуць як народ, як вось асобнасць нейкая? Таксама не думаю. Яна не знікла ў самыя найгоршыя часы за гісторыю. А калі было горш? Ну, напрыклад, там у расійскай імперыі не было ніякай Беларусі. Северо-западны край. Беларусы едуць у Амерыку, яны расейцы. Новая сітуацыя ўзнікла пасля так званай той рэвалюцыі, калі ўсё новае, БССР. Фактычна это было працяг існавання ў расійскай імперыі. Савецкі Саюз – это такі шыльда расійскай імперыі. Не будзем себе падманваць. Толькі на все ж таки на іншым узроўні, на вышэйшым узроўні. Ужо як нейкая суб'ектнасць з'явілася, хаця такая трошкі псеўдасуб'ектнасць, але вось яна тады з'явілася, і у 91 годзе это быў білет у незалежнасць. Якого магло і не быць. Як вось гэта гісторыя у некалькі стагоддзяў эміграцыі, як яна уплывае на Беларусь? Пачынаючы ад царскіх часоў, напэўна. Ну, там аж такая вялікая эміграцыя не была, ці яна была з Беларусі, але яна просто прападала для Беларусі. Была даволі вялікая сялянская эміграцыя, канцы мінулого 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, там у Амерыку. На той час яшчэ беларусы сябе не ўсведамлялі асобным народам, і таму яна там прыязджала туды, і там же прападала. Растваралася, або это лічылася рускай эміграцыяй, і там у этих газетах русских, американских писали, там, учись говорить правильно, там, тряпка, рыба. И мы разумеем, для кого это писалось, например. Вот такое. Они лічили себя русскими. И когда приехала эта повоенная хваля уже свядомых белорусов, там у них были великие бойки 2 раза на год. На 25 сакавіка и на 1 траўня. Просто тады тыя прыходзілі біць этих, а тады гэтыя. Апавяданне ёсць у беларуска-мігранцкай літаратуры на гэтую тэму. Ну, а пасля, ну, неяк, так, тая руская эміграцыя занюк. Памятаем добрый фільм «Deer Hunter». Так, пра маленькі пенсільванскі гарадок, мястэчка, праваслаўная церковь, все тыя хлопцы, якія пасля у В'етнам трапляюць. Вось. Хто там жыў у гэтым гарадку? Беларусы. Окей, ну... Там такой был момент, пытается там психолог, психиатр, это Ніка, як ваше прозвище? Каже, Чеботаревич. Он каже, это русское прозвище? Я аж так замёр, коли перший раз. Не, каже, это американское прозвище. Ну, ясно, яке русское прозвище Чеботаревич. Это нават у фільм трапил. Тым не менш, эміграцыя праблема для патэнцыяла краіны? Ну, и так, и нет. В сэнсе, это и минус, и плюс. Потому что беларусы ніколі не мелі такой моцнай, такой вялікай, такой прадстаўнічай дыяспоры, як цяпер. Все ж таки тая нават паваенная, яна была абмежаваная, яна была моцна адарваная ўжо ад таго, што адбывалася на бацькаўшчыне. І, напрыклад, у беларускай эміграцыі, у адрозненні ад літоўскай, латышскай, эстонскай, не было ніякага патэнцыялу, што прадстаўнік эміграцыі той паваеннай можа стаць прэзідэнтам краіны, як это стала один раз у Літве, у Латвіі і Эстоніі. Цяпер, ужо, я думаю, калі б такая сітуацыя ўзнікла, ужо б знайшліся і ў дыяспоры людзі, якія маглі б прэтэндаваць на месца прэзідэнта краіны. Это ўжо якасна іншы ўзровень эміграцыі і колькасна, безумоўна. І я думаю, што тут можна нейкі пазітыў знайсці, што беларусы маюць за мяжой ўжо нейкую даволі моцнае прадстаўніцтва, якое недзе, можа быць, і спатрэбіцца. То бок вы верыце, што дзесьці сярод нас ходзіць будучы прэзідэнт? Чаму не? Беларусь сама некалькі разоў фактычна была зачышчана да нуля. І пасля все роўна нешта знікала, узрастала, і зноў зямля нараджала новых беларусаў і новых там і эліты, эмігрантаў, пісьменнікаў, все што заўгодна. Просто там тая глеба народзіць новых беларусаў. А самі па сабе у дыяспоры беларусы, моцная дыяспора не ўзнікне сама па сабе. І яна мусіць проста быць імпартаваная на захад там, ці ў свет з Беларусі самой. А Беларусь, я спадзяюсь, яшчэ гэты патэнцыял мае, гэтыя споры нейкія лётаюць, якія нейкае пакаленне все роўна інфікуюць этой беларушчыны, і все пачнецца спачатку. Нават з нуля. А чаму вот это, не ведаю, што это вірус, бацыла беларушчыны, чаму вы лічыце, она такая жывучая?
Я не ведаю, просто оно як бы по кайфу. Вот калісьці взять и адчуць себе беларусам не таким, як усе іншыя народы, і в этом есть нешта сваё. Хотя таксама цяжка сказаць, ацэніць это з плюсам ці з мінусам, но это дадзенасць, так ёсць. Вы рэдактар Альгерда Бахарэвіча. Як так сталася? Я памятаю, недзе ў сярэдзіне 2000-х быўшы ў Менску, купіў нейкія пару кніжак аўтара, якога недзе заўважыў, нешта пра яго чуў, нешта, можа, прачытаў нейкім зборніку ці часопісе. Мне спадабалася, бачу 2 кніжкі, я іх купіў. І едучы цягніком тады ў Прагу, я іх за гэты цягнік, за гэты час прачытаў. І так вельмі здзівіўся для мяне. То есть это новая беларуская літаратура заіграла новымі фарбамі. Я ведаў, што гэты чалавек належыць да бумбамліта. Бумбамліты, яны такія былі трошкі так, штосьці там пашумяць, у тазік палупяць, а сур'ёзнай літаратурай нібыта не пахла. А тут абсалютна нармальная літаратура. Это былі яго першыя 2 кніжкі. Практычны дапаможнік па руйнаванню гарадоў і натуральная афарбоўка. Натуральная афарбоўка да сёння застаецца адной з маіх любімых кніжак Бахарэвіча. І я ўжо пачаў звяртаць увагу на тое, што вакол этого аўтара робіцца. А пасля ў 2007 годзе ў Бэрне быў такі фестываль аўтарскага чытання, і ў тым годзе гасцямі была Беларусь, і там кожны дзень на працягу месяца выступаў беларускі нейкі аўтар, якія прыязджалі з Менску там ці з іншых месцаў. І калі ў адзін дзень там быў Бахарэвіч, я з ім неяк спісаўся, і ён ехаў праз Прагу, я кажу, давай сустрэнемся, можа, там пасядзім, пагаворым, і так мы пазнаёміліся. І адзінае, што мяне трошкі засмучала ў ягоных першых кніжках, такая трошкі неахайная рэдактура. Я кажу, хто табе рэдагуе? Ён кажа, ніхто. Я, кажа, не хачу ніякіх рэдактур. А неахайная рэдактура гэта што? Я не ведаю. Ну, нейкія там карэктарскія, нейкія памылкі, нейкія там такія шурпатасці ў мове. Ну, што там відавочна, трэба было штосьці там трошкі памагчы. Я кажу, а давай вот хочаш паспрабаваць, да вот я... А ты там сам паглядзіш і вырашыш, прымаць, не прымаць. Я так факультатыўна адрэдагую, і все. І мы так пагадзіліся, і это была кніжка «Сорока на шыбеніцы», это была першая кніжка. Ён гэтыя праўкі прыняў, зусім там згадзіўся, мы сядзелі гэтыя, абмяркоўвалі, працавалі над гэтым, і яно пайшло, і так яно пачалося. Ад таго часу я з вялікай прыемнасцю все ягоныя кніжкі рэдагую, ўжо там мы збіліся з ліку, колькі іх з таго часу выйшла, колькі вось мы іх разам у такім супрацоўніцтве нарабілі. Чаму вам падабаецца Бахарэвіч чытаць? Ён нейкі... Ну, па-першае, у тых першых кніжках, якія мяне захапілі, ён вельмі урбаністычны. Я, як бы дзіця асфальта, мне не хапала этой літаратуры, і вось я яго знайшоў у ягоных кнігах вось той дух, якім як бы я і сам вырас. Ён вырас. Праз гэта мы Менчукі так прагнем чытаць вось пра Мінск, таму што яго так не шмат. Таму што для беларускай літаратуры гэта была такая незасвоеная тэрыторыя на працягу стагоддзя. Пісалі пра вёску, там пра партызанаў, ці там штосьці такое на мяжы, але горад як такі, яго было мала. А ўжо Менск тым болей. І таму так мы сапраўды прагна гэтага чакалі, вось дачакаліся. На жаль, вы з Бахарэвічам пакуль не можаце ў Мінск. Можа быць, і можаце, але гэта ненадоўга. Вы не так даўно лазілі турне па гарадах. І на адной з сустрэчаў Бахарэвіч, адказваючы на пытанне адарванасці ад Беларусі, ад мінскага кантэкста, сказаў, што Беларусь – гэта канцэпт. Вы можете мне патлумачыць, па-першае, наколькі вы згодны з гэтым, і па-другое, што гэта за канцэпт? В сэнсе, не такая аб'ектыўная рэальнасць, як любая іншая краіна і народ, як бы там Польшча, это ясна, вось ёсць тэрыторыя, ёсць народ. Беларусь, ну, просто тут трэба вярнуцца да гісторыі з'яўлення Беларусі як суб'екта, я уже там не кажу міжнароднага права, а просто як месца на карце, якое так падпісана. Это толькі ў 20 стагоддзі з'явілася, і я думаю, немалую ролю ў этом адыграла газета «Наша Ніва» і літаратары, якія вакол яе згрупаваліся, і фактычна яны сфармулявалі ідэю Беларусі, што яна ёсць, чым яна мусіць быць, чым яна можа быць, і яны апісалі, менавіта пісьменнікі, менавіта паэты, а не
палітыкі, якіх там яшчэ толькі-толькі. Яны самі і палітыкамі першымі і былі збольшага. Пісьменнікі, публіцысты, браты Луцкевіч, Ластоўскі. Ластоўскі быў большым літаратарам, чым палітыкам, хаця быў прэм'ерам. І Ластоўскі, ён яшчэ такі папулярны гісторык, поп-гісторыя, кароткі нараз гісторыі Беларусі. І яны ў гэтых тэкстах стварылі вось эту ідэю, гэты канцэпт, які даў накірунак развіццю ўсёй беларускай нацыянальнай ідэі далейшай, да сённяшняго дня. Фрэйм, пад які спрабавала падладкавацца рэчаіснасць. Так, і фактычна так яно і сталася. Ясна, што пасля наклалася нейкая этнаграфія, там карта Карскага, там тое-сёе, але гэта ўсё ўжо нарошчана была на гэтую аснову. Без іх гэта б магло і не ўзнікнуць, яно мне якраз сыпалася па этнаграфіях, па розных там. І таму это працягваецца далей. Пасля быў перыяд даволі такі трошкі такая вялікая лакуна ў гэтым канцэптастварэнні беларускага. Да, Караткевіч. Да, Караткевіча. Караткевіч адчуў, што тут нешта не хапае. Магчыма, ён таксама нейкія там вялікія творы суседніх літаратураў меў на ўвазе, калі пісаў «Каласы пад сярпом тваім». «Каласы пад сярпом тваім» — это вось беларускі твор, дзе гэты канцэпт акрэслены ва ўсіх яго параметрах, прычым там гісторыкі могуць спрачацца, што шмат у чым ён там навыдумляў, што такое не было само сабой, а што такое і не магло быць, што гэта проста такое wishful thinking, што проста там такія героі, як Алесь Загорскі, проста рэальна не мог існаваць у такой форме, у такім выглядзе, у такім аб'ёме, якім там ёсць. Гэта дапрыдумана, але ён стварыў рол-модэл, па сутнасці. Але ён яго так, але ён стварыў яго не на пустым месцы. Ён, вучычыся ў Кіеўскім універсітэце, сядзеў у бібліятэках, начытаўся, чаго толькі не начытаўся, і у тым ліку вось гісторыя паўстання, тут «Каласы» — это недзе так, там 50-е, 60-е гады, і розныя там іншыя тэксты. Ён насыціўся гэтым матэрыялам, і таму амаль што кожная там лінія, кожная, нават там, дзе яны абсалютна малаверагодныя рэальна, яны маюць пад сабой нейкае апраўданне дакументальнае. Ён змадэляваў, як бы яно фактычна амаль што рэальна магло быць, але не было таму. Але давайте уявім сабе, што вось такая Беларусь ужо тады была ў зародку, і мы сёння толькі проста ўсе далей развіваем. То бок, канцэпт Беларусі па Караткевічу — гэта тое, чаго мы можам прагнуць. Так. Ага. Цікава. Вы ўзгадалі нашу ніву. Наколькі я разумею, што вы былі датычны да яе, узнаўлення рэанімацыі ўжо пасля ў 90-х. Праз гэта вы пераехалі тады ў Літву з Мінску? Так. Это быў пачатак 90-х гадоў, по-моему, 91-й год. У траўні, здаецца, выйшаў першы нумар. У Вільню выехаў Дубавец, Харэўскі, там уже быў Мінкін. Яшчэ пару людзей там было, мясцовых, якія маладзейшага пакалення. Я тады шукаў нейкіх там іншых, прыгодаў. Я тады сядзеў у Лондане, хацеў там у Лондане зачапіцца нешта, але там штосьці не зусім атрымалася. Я вярнуўся з Лондана, і Дубавец мне кажа, якраз быў у Менску: «А давай да нас, там у нас узнікла сітуацыя, там ёсць нават нейкая там магчымасць недзе там жыць, дом, трэба там проста дапамагаць, там старая гаспадыня, старая беларуская, муж памёр, і патрэбная нейкая дапамога. Давай будзем проста адраджаць вось нашу ніву, музей, гімназію, такая». Вы камуннай займаліся беларушчынай, па сутнасці. Так, умоўна кажучы, такая беларуская культурная рэканкіста. Не ў сэнсе, што там нешта забраць у кагосьці, а проста аднавіць тое, што было знішчана бальшавікамі 39-го года пачынаючы. І пачалося гэта з нашай нівы. І яна выходзіла ў Вільні ад 91-го да канца 95-го года, і гэта был, я думаю, такой даволі цікавая з'ява. Можна сказаць, што праз нашу ніву у вас так і не здарылася ў вашым жыцці беларускага пашпарту? Так, как бы апасродкавана, таму што дзеля нашай нівы збольшага я і паехаў, а не атрымаў беларускага пашпарту, таму што я паехаў. У вас быў савецкі? Я быў савецкі, так, яшчэ ў Лондон я ездзіў па савецкім, яшчэ ў Амерыку ў 92-м я з Вільні ўжо лётаў з савецкім, пасля этой савецкай скончылася, пашпарт застаўся, я застаўся чалавек без грамадзянства. Я проста, калі прыехаў у Вільню, я трапіў паміж двума законамі.
пасля прыняцця літоўскага, які па нулявым варыянце даў усім, хто меў літоўскую прапіску, на той момант это не як у Латвіі, в Эстоніі, дзе проста тых не латышоў, не эстонцаў было столькі шмат, што это ім стварыла праблемы. Так. У Літве этих не літоўцаў было вельмі мала, яны сказалі, не будзем сабе просто бомбы закладаць, всім дамо, хто меў, і они збольшага па-літоўску все разумелі і гаварылі. А беларускі по-літоўску, так? А беларускі закон яшчэ не быў прыняты. Яшчэ як такога беларускага грамадзянства не было на той момант, калі я пераехаў у Вільню 17 верасня 91-го, дзень нараджэння Дубаўца. І мне дапамагаў грузіць, разгружаць. І так я апынуўся без грамадзянства. Пасля нейкія перамовы ў Менску вёў, недзе прыязджаў і сказалі, окей, вяртайся, прапісвайся ў Менску, атрымаеш грамадзянства. Сказаў, не, спасибо, не надо. А пасля прынялі нейкія папраўкі да закона, што там па праву нараджэння, і быў нейкі 93-й, 94-й, мяне паклікалі, ну, в сэнсе запрасілі, яшчэ не было амбасады, быў кансулят, і кажа, давай, ну, давай, все нормально. Далі бланк, я на этом бланку, беларускамоўным, все клас, знайшоў там штук 20 памылак. І штосьці мне так это... Такі нейкі сумнеў закраўся, кажа, давайте я трошки пачакаю. Ну, але дачакаўся, што праз пару месяцаў Лукашенко стаў прэзідэнтам, і это пытанне знялася само сабой. Я гадоў 8 жыў як асоба без грамадзянства. Ну, далі такі travel document, дзе просто... Ну, просто я... Адзіны мінус, што ва все краіны, дзе літоўцы без візаў маглі, мне трэба было браць візу. Ну, big deal, пайшоў, узяў візу. Ну, то бок, цяпер вы па пашпарту літовец. Так. Пра армію. Дрэздэн, атрымліваецца. Наколькі я разумею, у Дрэздэне вы пазнаёміліся з матэрыяламі з тэкстам 1984. Не, пазнаёміліся раней, яшчэ ў Менску. Мы хадзілі яшчэ ў інстытуце, вучачыся, все это расказвалі, пераказвалі, але ў мяне не было тэксту самого. То бок, пачакайце, а как это? Вы пераказвалі натуральна 1984? Это как аўдыокніга была? Прыйшоў, не, мой адзін сябар, так, якога сляды я не магу знайсці ўжо там 50 гадоў. Ён просто мне ледзь не пераказаў просто летні увесь сюжэт, все расказаў, яшчэ лекцыі пра это я чытаў, і все. А самого тэксту я не меў, тады толькі все пра это ведаў, але калі я трапіў у войска, это быў якраз 83-й, і пачынаўся 84-й год, мае калегі, якія служили у Вюнсдорфе, это центральный это штаб ГСВГ, группы советских войск у Германии. А нямецкія газеты заходнія пачалі з працягам друкаваць кожны дзень гэты роман, прычым 2 газеты у 2 розных перакладах. І такі мой сябар, лейтенант Вова, просто это все аккуратненько вырезал, паковал, и мне это все пересылал. И я по-немецку этот текст... Недзе там былі нейкія там пропуски, лакуны, процентаў 10-15, але все астатняе я меў. Я думаю, што я буду чакаць, пакуль я знайду. Так я пачну перакладаць. І я фактычна вось это все, што я там меў, я пераклаў. Пасля, вярнуўшыся ўжо пасля войска, я знайшоў яшчэ адзін тэкст, ён чамусьці быў французскі. Так што я тыя лакуны запоўніў французскімі, а пасля толькі мне ўжо прывезлі нармальны тэкст арыгіналу. Я все яшчэ раз прагнаў з арыгіналам, все паправіў, але мушу сказаць, што самы лепшы тэкст быў нямецкі. Самы дакладны, самы, дзе все было ясна. Лепшы, чым арыгінал. Слухайте, я вымушаны вас запытаць, няхай гэта крышку там банальна, можа нават пошла, але параўнанне нашай рэчаіснасці з 1984, яно слушнае ці не? Нашай который? Той сённяшні. Для мяне крышачку нібыта не то, што адкрыццё. Я прыблізна разумею, што вось той канец Саўка, ён камусьці смешны. Ну, вы распавядаеце пра яго як пра нешта сапраўды смешнае, несур'ёзнае. Ці я неправільна ўловлю? Так, там уже ніхто нічога асабліва не баяўся, уже такой, ну, калі пачалася перастройка, то все паляцела і пасыпалася. Але я кажу пра яшчэ такі спелы брэжневізм, это пачатак 80-х, калі яшчэ такое было, там пайшла эта вся там чахарда, там Андропаў, Чэрненка, калі вось ужо пачалася нашая там майстроўня і все. Ну, уже не асабліва і баяліся. Ну, а зноў жа ж мы, як бы, это самая майстроўня адкрыта, публічна надзейнічала ў рамках нейкіх там... Ясна, што нехта ўжо мог здагадацца, куды мы хілім. Да ўжо проста гаварыць па-беларуску ў
нявызначаных як бы статутах можаш бы гаварыць па-беларуску, калі ты там беларускі пісьменнік, дыктар беларускага радыё, Актор, напэўна. і все, і актор. Все астатняе гэта ўжо падазрительно, потому что мы памятаем савецкае вызначэнне слова нацыяналіст. Хто такі нацыяналіст? Гэта украінец ці беларус, які гаворыць па-украінску або па-беларуску. Это першае значэнне слова нацыяналіст. Яно в словніку не адзначана, але мы все цудоўна это ведалі. Як толькі ты не дыктар, не пісьменнік, не актор, ходзіш і з кімсьці гаворыш па-беларуску і не калгаснік прыехаў з дзярэўні, ты нацыяналіст. А тое, што ты русский чалавек, говоришь по-русски, это нормально. А ты ж таксама нацыяналіст. Ты свой нацыяналіст, я свой нацыяналіст. Просто вот была такая трошки несимметричная ситуация во всех адносінах. І тое, што мы выйшлі там в некім 83-м годзе і пачалі актыўна по-беларуску гаварыць, выступаць, там штосьці там нейкія рабіць акцыі. І оно магло і павінна было насцярожыць. Я думаю, насцярожыла, і калі бы некалі адкрыліся нейкія архівы КДБ, то мы бы там шмат што цікавага пра сябе прачыталі. Ну, вы лічыце, што вам проста, пашчасціла, што ўсё гэта было на мінусе ўжо? Маецца на ўвазе ідэалогія савецкая. Кагосьці там цягалі. У мяне такая была дзіўнаватая сітуацыя, што ў бацькі было пару сяброў, якія былі кадабісты. В сэнсе, кадабісты, яны між сабой слаба кантактавалі, слаба сябравалі. І таму яны заўсёды шукалі, дзе можна нейкую нармальнасць знайсці. Вось недзе ў нейкіх сітуацыях яны... Нейкі сусед быў зверху, там яшчэ нейкі знаёмы. І, магчыма, там на нейкіх папойках нехта там казаў, ведаеш, што там вот... Просто нейкія людзі казалі, гэтага можа не чапай. Это там сын нашего знаёмого. Я думаю, што это зноў, это мае такія дадумкі. Таму што, сапраўды, мяне першы раз выклікалі, калі я ўжо быў пасля войска ўжо аспірантам у Акадэміі навук. Там яно нічым не скончылася. А яны выклікалі, як гэта выглядала? Чаго яны ад вас хацелі? Гэта я быў, здаецца, на другім годзе аспірантуры, інстытут мовазнаўства. Я прыходжу, і аднойчы навуковая сакратарка кажа: ой, там вас в иностранный отдел запросили в галоўны будынак, так подойдите там, потому что звонили. Окей, там нумар кабінета. Я иду туды, дык і нейкі кабінет, ніякіх подпісаў, надпісаў, нічога, нумар стаіць, адкрываю, сядзіць нейкі чалавечак, адразу мне там коркус, і кажу: прабачце, мы не маглі там, каб там вас не там дарма не палохаць, вось все нормально, все спокойно там. Кажу: вот вы такі чалавек маеце, вот ведаеце про тое, арыентуецеся ў тым. Нам такія людзі вельмі патрэбныя, таму што часам нам патрэбная нейкая кансультацыя, экспертыза. Вы ж ведаеце, што нашы органы уже зусім не такія, як былі. Вось, просто давай, вот часам можа будзем штосьці пытацца. Я так слухаю. Кажа: вось, напрыклад, дастае такую брашурку. Брашурка Сократа Яновіча сына, Ярослав Яновіч, палянізацыя беларускіх назваў топонімаў на Беласточчыне. Штосьці такое. Абсолютно бяскрыўдная брашурка. Кажа: вось, пачытайце, можа тут, з чымсьці не згодзіць, што паглядзіце, што скажаце. І кажа: і прыходзьце праз тыдзень. Я за эту брашурку. І так я ператрухнуў. Я ведаю аднаго чалавека, які прайшоў праз гэта яшчэ ў канцы 60-х. Думаю, пайду-ка я адразу да яго. І кажу: што рабіць? І ён кажа: правілы два. Вельмі проста. Першае, не баяцца, таму што яны збольшага там, яны бяруць на понт. Яны проста прыпугнуць тым. Ты адразу пачынаеш хвалявацца там. І другое, не дай Бог, нідзе ніводнай літаркі, ні кропкі не пакінуць пісьмова. Все, калі ты датрымаешся гэтых двух, все будзе нормально. Ідзі, не бойся, скажы, што Пачытаў. Так, я пачытаў, кажу: так напішыце. Кажу: там няма чого пісаць. Кажу: у нас літаратура і мастацтва кожны тыдзень значна вастрэйшыя тэксты друкуе, так што там няма пра што гаварыць. Тады я паспрабаваў ужо, ён бачыць, што нічого тут не выходзіць, пачаў: вот там ваш дзед тое, а ваш дзед тое. Кажу: ладно, а вот другі мой дзед зусім не то. Такое пачалося там, такое вось хто каго. Карацей кажучы, як выйшаў. Але у выніку я якраз хацеў зваліць з аспірантуры і паехаць на 2 гады ў Алжыр. Папрацаваць, зарабіць грошы.
Таму што калі мы канчалі інстытут, у нас не было нармальнага размеркавання, тому што за год да нас нехта там недзе застаўся на захадзе, і нас пакаралі, сказалі толькі або сельская школа, або ў войска, вось як я такім. Ну, я выбраў войска ў Дрэзден, нармальна, все ў парадку. Але нармальна нашы ездзілі перакладчыкамі, да, з савецкімі нейкімі інструктарамі. Звычайна Афрыка. Алжир, Конго, Эфіопія, там, ці з лётчыкамі лёталі з нейкімі. Прыязджалі і прывозілі фактычна на кватэру. І я уже все там оформляў, і ён кажа, ну, так вот вы, напэўна, там і ў Алжир хацелі папрацаваць. Ну, я кажу, ну, можа, і хацеў. Вы і кватэру хацелі атрымаць, ну, можа, і хацеў. Все. То бок ён вам зарэзаў гэта Алжир? Я не ведаю, ну, напэўна ж все там праз іх праходзіла. Ну, я подумаў, але я просто рэдка памятаю вот это адчуванне свабоды і шчасця просто тотального, калі я адтуль шоў. Здорово. Все страціў і застаўся чысты. Слухайте, я хочу вернуцца да гэтага пытання наконт параўнання сённяшняй беларускай рэчаіснасці. Наколькі вы ее разумееце, працуючы з навінамі, з людзьмі, якія прыязджаюць туда, і романа 1984. Гэта штосьці падобнае, ці гэта перабольшчванне? Ну, я ввогуле не люблю нейкія аналогіі, параўнанні, таму што заўсёды можна знайсці паўсюль. Ты 84 знойдзецца паўсюль. Сам Орвел пісаў это зусім пра нешта іншае. Ясна, што Савецкі Саюз нейкі ему даваў матэрыял для думак, але ён пісаў пра тое, чаго баяўся ў сваёй краіне, куды яно можа хіліцца. Ясна, што мы, калі это быў Савецкі Саюз, так мы там просто пазнавалі гэта все, вот это таталітарныя нейкія рэчы. Прычым не толькі Савецкі Саюз, вось тады ў першы раз Орвел наштурхнуў на параўнанне савецкай і нацыстоўскай Нямецчыны. Це там таксама культ рабочага, там 1 мая, ну такое все. Уже вельмі шмат агульнага можна знайсці акурат паводле гэтых як бы вешак, якія там расставіў Орвел. І ў адных і ў другіх. Ну, зноў жа, Орвел пісаў і па выніках і нацызма, і, можа, і сталінізма. Ну, это Animal Farm значна бліжэйшы да гэтага. А там, ну, вось эта атмасфера просто, я не ведаю, ну, это хутчэй Савецкі Саюз 30-х гадоў. Цяпер мне цяжка сказаць, што адбываецца ў Беларусі. Я не маю магчымасці параўнаць гэта вось з унутраным адчуваннем. Вось этого, скажем, Вінтона Сміта там у рамане і чалавека, які вось жыве умоўна кажучы, у Менску, і от што адчувае ён, наколькі ён можа это параўнаць. Да, любыя параўнанні, аналогіі, яны такія вельмі адносныя, я бы тут далей не лез у это. Скажите, ласка, вось вы маладыя, адукаваныя, разумныя людзі, модныя яшчэ, все казалі, што вы былі модныя все. Вы якой мэты прагнулі, дасягнення якой мэты вы прагнулі, чаго вы хацелі? Вось што было вось у ідэале? Што бы што, вось вся майстроўня? Ну, ясна, хочацца сказаць, як бы незалежная Беларусь, але я думаю, што адкрыта тады ніхто б не наважыўся так вы не верылі, выказваць. Так? Не то, што мы не верылі. Магчыма, і цяжка было это сабе ўявіць, што так раптам і незалежная дэмакратычная дзяржава. Але нейкае адчуванне гэтага было, і адчуванне было таго, што мы робім нейкія крокі ў той бок, а галоўнае адчуванне, каб Беларусь стала Беларуссю і беларускай. Вярнуць беларускай мове месца, і каб мы былі, ну, больш-менш так вот, як там, як тая Літва. От калі б мне сказалі тады такі дасягальны ідэал, які я сабе ўяўляю, ну вось, каб все было беларускае, каб не так, што вось мы невядома хто і невядома адкуль узяліся і куды ідзем. Чаму вы не захацелі стаць нейкімі грамадскімі лідарамі і как-то дэклараваць і заражаць сваімі вось гэтымі каштоўнасцямі? Ну, нехта і стаў, нехта там і ў парламенце пасля быў дэпутатам, нехта там... Ну, зноў жа, все залежала ад умоваў, якія ўзнікалі ў краіне. Прыйшоў 91 год, там было пару гадоў шырокіх магчымасцяў, хаця таксама абмежаваных. Это у нас такое уяўленне, што там было ледзь не ведаю, ледзь не дэмакратыя з 91 до 94. А як было? Ніякай дэмакратыі не было. Беларусь заставалася і застаецца адзінай краінай з краінаў вяшчання Радыё Свабода, дзе не было ўнутранай рэтрансляцыі. Нават у самыя лепшыя, самыя спрыяльныя гады, калі там ездзілі кангрэсы беларусаў свету, вся эміграцыя, там старшыня Рады БНР, все прыязджалі, радыё не. І гэта што? Это дэмакратыя, это беларуская дзяржава?
Я сумняваюся. Так што ясна, што было лепш, чым да таго, лепш, чым пасля таго, але гэта не была ідэальная, не была... Яны кажуць, это была там улада БНФ. Якая ўлада БНФ? Кіраваў усім прэм'ер Кебіч, нічога не змянілася. А у парламенце БНФ там колькі? 10% мелі. Вось, это ў найлепшыя часы. Тое, што гэтае беларускае ядро было значна больш дынамічнае, актыўнае і мацнейшае за гэтае балота навокал, яно як бы прывяло да таго, што адбылося. Незалежнасць, сцяг герб і там нейкія там перамены, змены. Закон аб мовах яшчэ прыняў савецкі парламент, таксама цікава. Але гэта было яшчэ пад шчыльным посткамуністычным кантролем і фактычна пад кантролем Масквы, таму што Кебіч быў чалавек з маскоўскага разліву і нічога там такога незваротнага, што магло эту Беларусь ад Масквы адхіліць у той бок, яны б не дапусцілі. То бок дэмакратыі на тэрыторыі Беларусі не было прыблізна ніколі. Ну, адносна, ясна, што это была трошкі больш, трошкі свабаднейшая сітуацыя, чым стала пасля. Трошкі больш беларуская, чым было да таго. Такі ўжо такое было разняволенне адчувалася пасля 86-7 году. Ужо можна параўнаць. Ужо там дыхалася спакойна, пісалася, чыталася все, што заўгодна, там і курапаты, там і ўзнік Народны фронт, і все была моцная лібералізацыя, і толькі лібералізацыя адкрывае дарогу для рэвалюцыі. Рэвалюцыі, бунты пад таталітарным ладам не адбываюцца. Трэба трошкі папусціць, каб яно все пасыпалася. Вот як это і ў 20-м адбылося. Это, апрача ўсяго іншага, гэта вынік такой адноснай лібералізацыі, якая пачалася так недзе года з 12-го. Я не хочу вас надзяляць нейкай дадатковай адказнасцю, але як у прадстаўніка генерацыі даволі таленавітых людзей ёсць адчуванне нейкіх страчаных магчымасцяў? Я думаю, што ўсё рабілася ў межах магчымага. Я не думаю, што хтосьці проста там на печы адляжаўся і не зрабіў нешта тады, калі трэба было нешта рабіць. Ясна, што так, азіраючыся назад, можна там знайсці нейкія памылкі, нейкія там не тыя выбраныя сцежкі, але па вялікім рахунку все, што можна было здабыць, я думаю, было здабыта. То бок выцісканы максімум. Цяжка сказаць пра максімум, але ў меру магчымасці, ў меру таго, што гэтыя умовы дазвалялі. Наколькі на змену тых умоваў можна было ўплываць, это ўжо іншае пытанне. Што Беларусь, як ні круці, застаецца проста пад сваім геаграфічным пракляццем, і з ім не так лёгка разабрацца. Давайте пра каханне. Вашу жонку завут Вясна ці Весна? Як правильно? Весна. Весна. Это хорватское імя, наколькі я разумею. Хорватское, ну там можа не толькі хорватское, ну у дадзеным выпадку, таму што яна з Хорватыі, так хорватская. Як вы пазнаёміліся? Ну, гэта какая была... Я чуў романтычную гісторыю. Ну, так любая гісторыя, напэўна, романтычная, звязаная з каханнем. Штосьці такое было... Была нейкая субота, і мы працавалі. Працоўная субота, мы з калегамі сидзелі, і калі мы там адпрацавалі, вырашылі пайсці кудысьці трошкі адпачыць, і калега Толік Бублікаў, светлай памяці. Я кажу, адно ведаю, класнае месца, вельмі прыемна, а там яшчэ жывая музыка. Ну, пойдзем. І селі мы туды, і штосьці там яму, слухаем жывую алечку, такая музыка не такая. А я тады, у мяне тады быў такі, як бы, бразільскі перыяд, я слухаў всё бразільскае, так, акунаўся ў ты бразільскі кантэкст, а там нейкая жанчына, нейкая спявачка спявае проста адну за адной все, як бы, мае любімыя на той час босановы. Па-партугальску. Вау. І я так проста з кожнай новай песні я ўжо забываю пра ўсё, толькі так вось на яе гляджу. А пры гэтым яна яшчэ на акардэоне там нешта грае, нейкія сола да гэта. Ну, всё. Я падышоў і падзякаваў тое, там запытаўся, дзе там, можа, яшчэ выступае на канцэрт, яна там дала нейкі свою там картку. Ну і вось так мы пазнаёміліся. І я проста пачаў хадзіць на канцэрты. І колькі гадоў вы ўжо разам? Мы разам ужо больш за 20 гадоў, 21, напэўна. Клас. Патлумачце мне, калі ласка, моўную сітуацыю ў вашай сям'і. У вас што гучыць у доме? То бок вы пачыналі па-ангельску. Пасля яшчэ працягваўся бразільскі перыяд, і мы там ездзілі ў Бразілію на пару месяцаў, і
акунуліся ў гэта, гаварылі па-бразільску, па-партугальску, бразільскай, партугальскай. Это трошкі іншае, чым партугальская. Паехалі пасля туды, і яшчэ па інерцыі вяртаючыся адтуль таксама гаварыш. Бразільцы з нас не то што смяяліся, паказвалі пальцы, глядзіце, яны і між сабой па-партугальску размаўляюць. Ну, такое. Вось. Ну, а пасля ўжо жыццё такое пайшло па сваіх рутынным рэчышчы, і мы гаварылі па-харвацку, а пасля чаму б мне не практыкаваць чэшскую, так пачалі па-чэшску, і цяпер найпрасцей мы гаворым па-чэшску, але вельмі часта пераключаемся і на харвацкую, і на беларускую, і там і на партугальскую, там ці якую. Цяпер пытанне, якое вы не любіце. Колькі моваў вы ведаеце? Адзіна, я могу сказаць, мовы, на якіх я аўтаматычна могу гаварыць, не спрабуючы папярэдне перакладаць. Ну, гэта родныя мовы я не бяру. Беларуская ці расійская, у якой я там нарадзіўся. Але мы гаворым пра замежныя, ну, гэта будуць чэшская, літоўская, ангельская, французская. Ну, французская моя паводле адукацыі. Вы разумееце, наколькі я разумею палякаў? Ну, это асобная гісторыя. Недзе набліжаецца да гэтых моваў, магчыма, харвацкая, трошкі, дзе я яшчэ магу... А астатнія, дзе я ўжо магу гаварыць, але я ўжо часам мушу папярэдне перакладаць у галаве. Там ужо будзе, напэўна, іўрыт, і калі так, пасля трэцяй чаркі, напэўна, ідыш. Вось. З польскай і украінскай, напрыклад, ну, я разумею амаль 100%, але з польскай выйшла, што мне чэшская выпкнула тотальна з галавы. Я калісьці, на маю думку, добра гаварыў па-польску, цяпер я пачынаю гаварыць, мне на трэцім сказе вылазіць чэшская. Але і таму ёсць праблемы ну, не то што з камунікацыяй, ну, але калі падумаць, трошкі то можна сказаць. Але куды мне запісаць польскую? Тое самае з украінскай, я разумею амаль што ўсё, но але гаварыць трэба... А партугальская пасля якой чаркі раскрываецца? Так, партугальская там, дзе іўрыт. Так, гэта таксама трошкі падумаць, а калі папрактыкавацца, мы калі былі, ну, мы гаварылі больш-менш нармальна. Апошне пра беларускую тады запытаю тут. Гэта правда, што вы прыдумывалі нейкія новыя словы? Там смачна есці, кажуць, што гэта вось Шупа прыдумаў. Сеціва кажуць, што Шупа прыдумаў. Ну, тут асабліва няма чым, напэўна, ганарыцца. Чаму? Ну, смачна есці. Ну, это была такая сітуацыя, мы шукалі, як это, чым замяніць это прыемна апетыту, чыстая калька, там, з расійскай, з французскай, ці адкуль яе взяць. І мы ўсё вспаміналі, это мы сядзелі, памятаю, это я вярнуўся, напэўна, з войска, з Вінцуком сядзелі. А ён кажа, вот, Янка Станкевіч, сыць Божа. Ну, сыць Божа, ну што там. Это замест, ну... Замест прыемнага апетыту. Сыць Божа. Сыць Божа. Ну, оно можа і прыгожа, калі б яно прыжылося, калісьці так прывыклічы, ну, але так уже Бога сюды ніяк плесці не хацелася. А я проста такую кантамінацыю, калі я працаваў яшчэ ў выдавецтве, мастацкая літаратура, у такім натуральным беларускамоўным асяроддзі, за тымі ўсімі пісьменнікамі, рэдактарамі, яны казалі смачнего. Ну, чисто па-польску. Па-польску, так. Ці смачнога. Смачнога, па-моему, украінцы кажуць? Не ведаю. Чаму? Вось, ну, смачнего, ну, я па-польску не будзем, смачнога, смачнага. Ну, я так, што у нас няма такого, на вёсцы, напэўна, няма такого стандарту, там інакш-то. Моя бабуля казала, ешце, дзетачкі, ешце. І я взял просто такую кантамінацыю, зляпіў, там, смачнога, плюша, там, ешце, там, на здароўе і такое. І неяк запусціў. Я не кажу, што это ідэальнае, але неяк яно пакаціла. Хаця нехта знаходзіць гэты выраз у нейкіх старэйшых тэкстах, пісьменнікаў нейкіх, але я не кажу, што гэта нейкія вынаходствы. Это як яно фактычна ў паветры недзе вісела. Потому что тады, калі яно недзе там у тых тэкстах сустракаецца, яно не стала стандартам, які нават цяпер і ў Белавіі пісалі. А мы гэта пачалі ўжываць у майстроўні ці ў постмайстроўні, і вось так яно пайшло. Так што з нейкай доляй упэўненасцю, не 100%, так можна сказаць, што так, можа, я тут і прычыніўся да гэтага. З сецевым складанні, таму што гэта слова... Так, это я прыдумаў, але я не скажу, што я сам задаволены, таму што яно трошкі парушае нейкія законы ўтварэння слоў, таму што такія словы на іва, і утвараецца дзеясловаў. Там, не ведаю, варыва, дварыць, там, што там яшчэ? Сочыва. Месіва,
Отмясіць сочыва, это таксама штучнае слово, я б туды яго сюды не залічыў. Што там яшчэ? Ворыва, араць, такое. Але ёсць рэчыва. Мяне на яго наштурхнула хутчэй разанаўскае слово творыва, якое такое штосьці, вот маса, з якой штосьці яшчэ можа ўзнікнуць, але ад слова тварыць, все равно адзе слова, але сеціва не такое, не слова сеціць. Так што тут я згодны з усімі крытыкамі, я кажу, што так словы не павінны утварацца, але ёсць рэчыва, не там рэчыць, а такое нешта вось. Просто это была спроба замяніць это World Wide Web, такія на пачатку 90-х ужывалі всемірнае інтэрнетная сеть ці штосьці такое. А сеціва гэта такое спалучэнне, сетка ўсіх сетак. Ідэя была такая. Ёсць знакамітая фотка мінскага вакзала, калі не памыляюся, дзе напісана, шыльда напісана на 4 мовах. Расейская, беларуская, польская, ідыш. Калі я на яе гляджу, я чамусьці вот цешуся, мне прыемна. А гэта адэкватная рэакцыя? Абсалютна. Чаму? Таму што это была беларуская традыцыя, дзе была шматкультурнасць, шматмоўнасць, шмат рэлігійнасць. І да гэтага все это элементы беларускага насельніцтва прывыклі і так жылі. Што як бы адрознівае Беларусь ад Расіі яшчэ. Ясна, што пасля ўсяго, што адбылося ў 20 стагоддзі, гэтая такая мазаічнасць беларуская шмат у чым знікла. І я думаю, што это вялікая страта. Калі б не было Галакосту, уявіць сабе, што значны працэнт, 15% насельніцтва гаворыць на мове амаль нямецкай, і беларусы б таксама сутыкаліся з гэтым, то быў бы іншы якасны склад насельніцтва і, магчыма, у 20-е гады, калі разбурыліся все бар'еры рэлігійныя, перш за ўсё, і этнічныя, беларусы і яўрэі пачалі актыўна мяшацца. Першыню эта забарона знікла, палова беларускіх пісьменнікаў мела жонак яўрэек. І калі б так працягвалася, калі б эту там яўрэйскую дынамічнасць, вось эту пасіянарнасць памножыць на беларускую упартасць і цярплівасць, ну гэта быў бы народ, які б тут у Еўропе быў не апошні. Чым бы першыя ў космос паляцелі? Штось, прарыў бы мог быць які заўгодна, ну але вось прыйшлі 30-е гады, прыйшлі 40-е гады, і просто все фігуры са стола змахнулі. Вы перакладалі Кульбака з ідыша, я правильно разумею, да? Я правильно разумею, што калі за першую кнігу ўзяліся, вам дапамагаў з грашыма Юрый Зісю? Так, першая кніга, калі мы вырашылі... Панядзелак. Так, панядзелак. Такая была сітуацыя, мы не ведалі, я пераклаў, і мы хацелі з нейкім дамовіцца выдаць, з адным выдаўцом, другім, сябры, знаёмыя, і нейкія яны ці не зацікавіліся, ці нас яны не зацікавілі, і мы тады вырашылі самі выдаць. Але просто абсалютна з нуля, нічога няма, і мы шукалі нейкай падтрымкі, звярнуліся да Юрыя, мы сустрэліся, ён кажа так, ну я абсалютна не веру у поспех вашего этого, кажа, ну по-беларуску все ж ты, по-руску это вы прачытала, тому на парадак больш людзей. Так. Вот там все было ясна, але тут, ну я не ведаю, ці вы там колькі вы збіраецеся выдаць, ці у вас его просто раскупіцца гэты тыраж, але я вам давяраю, вы прыстойныя людзі, вы мне падабаецеся, вось вам моя падтрымка, і мы былі вельмі ўдзячныя, нам это вельмі памагло і маральна, і ўсяляк, і проста. І так пачалося выдавецтва. Вясна 6 гадоў таму. Это былі вялікія грошы? Палова перакладчыцкага ганарару. Колькі ганарар перакладчыцкі? Ну, залежыць ад аб'ёму. Я магу тут як бы раскладу. Тут ёсць моманты не датычна дапамогі Зісера, а датычна всіх гэтых разлікаў, якія проста мы не адкрываем. $1000. Гэта грошы добрыя, але ясна, для выдання кнігі абсалютна недастатковыя, так што ясна, што мы мусілі са сваёй кішэні дакласці, але гэта быў вельмі, ну, просто такі акт шчырай бескарыснай дапамогі чалавека, які як бы ведае, што гэта... Ну, ён сказаў, я, не ведаю, можа быць, я рады памыліцца, што, можа быць, гэта і сапраўды ўжо беларуская чытацкая грамадскасць вырасла да таго, што эту кніжку, ну, што это затраты на яе апраўдаюцца, ну, але ён такі быў тэхнар, трошкі мысліў так чыста
прагматычна, тэхнічна. Ну, сапраўды, расійская мова, там, і рэклама, і все. Ну, это мы все па гісторыі Тутбая ведаем. Там было шмат всякіх там спрэчак, шмат там прэтэнзіяў да іх. Часам нейкія неасцярожныя заявы рабіў. Але чалавек, які проста шчыра гэтаму все роўна спрыяў, падтрымліваў, і гэта не будзе забыта. А гэта гісторыя пра падтрымку менавіта габрэйскай культуры ці пра падтрымку беларускай культуры? Я думаю, беларуская. Окей. Вы зараз, у вас апошняя кніга «Зелменяне» называецца, так? Анатацыя такая: культавы мінскі раман. Мне вельмі прадаецца, але патлумачце мне, чаму культавы? Ну, увогуле беларускіх раманаў міжваеннай пары даволі мала. А гэта той Менск, які яшчэ захоўваў свой твар. Я правильно разумею, што это, умоўна кажучы, гэта храналагічна працяг? Вот Пясецкі апісаў Мінск, рэвалюцыйны прыблізна. Праз 10 гадоў. Да, і праз 10 гадоў вот Моша Кульбак. Так. Тут яшчэ адна такая паралель гістарычная. Ён абсалютна паралельна адбываецца з людзьмі на балоце Івана Мележа. Это два полюсы беларускага глобуса. Вось там это вёска Глінішча на Палесе, дзе там беларускія сяляне, і Менская ўскраіна, Менск, дзе яўрэйскае прадмесце. Пярэспа, умоўна кажучы, старажоўка. І гэта нам дае такую стэрэаскапію уяўлення пра беларускі свет канца 20-х, пачатку 30-х гадоў. Вы раіце чытаць два гэтых рамана, так? Ну, напэўна, людзі на балоце все збольшага сабе уяўляюць, напэўна, бальшыня і чытала, так проста, каб яны думалі, уяўлялі сабе, што вось... не только такая, тым часам у далёкай галактыцы вось адбываецца тое. Менск там недзе і у этой паляцкай трылогіі недзе там мільгаціць там часам. Так вось, калі там этой героі мельжаўскія недзе па Менску ходзяць, яны з гэтымі кульбаўскімі, можа, там недзе і сутыкаюцца. Таму і культавы, да? Не, культавы не толькі таму, ну, таму што іх мала, і проста былі нейкія топы, калі перавыдалі ў 15-м годзе папуры выдавецтва, той стары пераклад 60-го года Віталя Вольскага. Гэта дзед Лявона Вольскага. Это дзед Лявона Вольскага. Тады гэтая кніжка стала трапляць у ўсе топы кніжак пра Менск. Это просто там топ-10, там топ-5, заўсёды яна ёсць. Это такая кніжка, якая перадае дух Менска 20-х, канца 20-х, пачатку 30-х, як ніводзін беларускі раман. Толькі, напэўна, сястра Кузьмы Чорнага, гэта такі урбаністычны. А больш пра Менска, пра Пясецкага, напэўна, ніхто тады і не пісаў. Ёсць яшчэ перакладзены адзін вамі раман, гэта «8 патрыарха». Вы давалі інтэрв'ю Яну Максімюку, і там было задано пытанне наконт таго, што вось герой асноўны «8 патрыарха» вельмі нагадвае аднаго вядомага нам дыктатара. Мне падалося, што вам не спадабалася гэтае пытанне. Я правы? Ён нагадвае ўсіх дыктатараў. Я думаю, што тут той, якога, можа, Ян меў на ўвазе, тут ніякі не лідар сярод дыктатараў. Дыктатараў у свеце за часы гісторыі хапала, а Маркес уяўляў сабе там з дзесятак дыктатараў, якіх ён сапраўды зажыў за свой час, за свой век. Іх там просто... Там цэлы, у нейкі эпізод, там цэлы санаторый для гэтых дыктатараў, они сядзяць там, дажываюць свой век. Ну і гэты галоўны таксама, адзін з іх, які некалі туды там. Слухайте, а вот у дыктатара, про якого мы з вами думаем, як вы думаеце, які ў яго літаратурны густ? Ну, ён казаў, што ніякіх кніжак не чытае. Я не думаю, што там увогуле такое пытанне можна ставіць. Якую выснову вы робіце пра такога чалавека? Я бы не хацеў бы і ведаць, шчыра кажучы. Ну, калі ўжо ведаеце, што вы робіце з гэтай інфармацыяй? Не, ну мы адзінае такое экспліцытнае выказванне на сустрэчы з беларускімі пісьменнікамі. Кажа, ну што вы там нешта... Вот напішыце вы мне «Вайну і мір». Ну, так вот, это чалавек, для якого кніжка нумар 1 – это «Вайна і мір». Мірыла ўсіх літаратур і літаратурных густаў. Патлумачце мне, калі ласка, як прафесіянал, «Вайна і мір» – гэта добрая літаратура? Ну, сам Толстой казаў, што не. Чаму для вас менавіта без слова Толстого гэта не самая добрая літаратура? Па-першае, яна мегаламанская, яна расцягнутая. Там ёсць пару раздзелаў, якія сведчаць, што это сапраўды вельмі добры пісьменнік. Літаральна 2-3, якія можна проста асобна друкаваць. А ясна, што там працэнтаў 40 мінімальна трэба было выкінуць. Там закладзены вось гэтыя бомбы уяўлення пра расійскую літаратуру як пра вялікую літаратуру, якая проста вось гаворыць такімі вялікімі перыядамі, такімі вялікімі тамамі, такімі вялікімі там
з французскімі тэкстамі на паўстаронку. Гэта дакумент свайго часу. Але я думаю, што калі там браць Толстога як аднаго з тых там 5 ці 7 пісьменнікаў, якое у нармальныя часы, калі все это скончыцца, мы там возьмем эту 100, так я не думаю, што это там нават у першую тройку Толстого тэксту трапіць. А тое, што беларускія школьнікі 100 гадоў чытаюць як галоўную кніжку всяго курсу літаратуры, як это было ў мае часы, гэта, я думаю, это просто садызм. І там нічого беларускага няма. Там частка дзеяння адбываецца на беларускай зямлі. Там этой вайны канкрэтна. Можна, напэўна, у нейкай там сітуацыі уявіць сабе, што гэты твор прачытаць беларускімі вачмі і неяк яго адрэфлексаваць па-беларуску. Тады это, нармальна, ёсць сэнс. А вы прачыталі у дзяцінстве? Калі мы чыталі ў школе, я заўсёды на 100 старонак адставаў, і калі все дачыталі, я вздыхнуў спакойна, што я не мушу это дачытваць. Я не дачытаў толькі каментары, і вось апошніх 50 старонак, это поўнае трызненне, не ведаю. Это графаманія 80-го левела. На што ён просто это пісаў, я сабе не уяўляю. Там ёсць як бы добрыя ідэі, добрыя сюжэтныя лініі, але, Ведаеце, я ў дзяцінстве сваім ганарыўся просто, што я гэта асіліў. Гэта было як для мяне падыход практыкавання нейкага фізічнага, што вось я мог так доўга чытаць. Хаця разумею, што гэта марнатраўства. Пытанне такое. Вось вы сказалі на нацыянальнай ідэі у Лукашука, што гэтым пытаннем павінна займацца дзяржава. З улікам таго, што мы ведаем сёння пра нашу дзяржаву, якая ў яе нацыянальная ідэя? У яе, па-моему, ўвогуле ніякай ідэі няма. Там нейкія ішлі не раз размовы выпрацаваць нацыянальную ідэю, нейкі там... Это любімая байка Лукашука, да? Пра Майн кампф, только так, нацыянальную ідэалогію, і яе няма да сёння. Ніхто там не ведае, што такое і што такое Беларусь. Як яны сабе эту Беларусь уяўляюць. Уяўляюць сабе просто... Этой дыктатар назваў, што такое Беларусь. Для яго это не клачок землі. Вось это клачок землі, вось это і ўся нацыянальная ідэя. Слухайте, нехта з знаёмых нам блізкіх, так бы мовіць, дыктатараў, як вы думаеце, як бы он адрэагаваў, прачытаўшы 8 патрыарха? Ему нехта аднаму з блізкіх нам дыктатараў, по-моему, Ксенія Сабчак падаравала эту кніжку з намёкам. Так як шансы ёсць, але... Вы не верыце ў іх, да? Як у чытачоў? Я лічу, што все ж такі нават этой герой романа, ён трошки лепшы. За іх? Так. Окей. У яго ёсць нейкія чалавечыя пачуцці, там каханне ёсць. Каханне даволі рамантычнае, даволі такое камічнае, часам іранічнае, але у ім ёсць нейкія чалавечыя рысы. У гэтых няма. Цікава. Тых, кого мы ведаем. Мы з вами размаўлялі, даволі доўга размаўлялі пра краіну з неверагоднай колькасцю нейкіх праблемаў. Што прымушае вас працягваць яе любіць? Калі мы аналізуем праблемы, мы так неяк галавой гэта ўспрымаем. Напэўна, там больш будзе прычынаў яе не любіць. Але тут адносіны, якія дыктуюцца хутчэй сэрцам, душой, нечым такім трансцэндэнтным, і таму это нават не паддаецца рацыяналізацыі. Окей. Што для вас такое поспех у практычным вымярэнні? Калі нешта задумаеш крутое, і табе все атрымаецца, праходзіць, маеш вынік, і вау. Як вы ставіце да свайго ўзросту? Я асабліва не задумаю. Калі мне пытаецца, колькі табе гадоў, я памятаю год нараджэння, я мушу нейкую арытметыку зрабіць. І тады... Окей, давайте тады задам вам пытанне пра старасць. Ці страшна старэць? В прынцыпе, не. Зноў жа, это не ідзе так само сабой, ты это асабліва не заўважаеш. Ёсць, вядома, такое адчуванне нейкага шкадавання, што, можа, столькі яшчэ хочаш зрабіць, а не ведаеш, ці ўсё паспееш. Вось цяпер уже ты разумееш, пачынаеш там сартаваць свае праекты на тое, што вельмі трэба, і на тое, што не зусім трэба. А просто часам выйдзеш, там, вясна, так, ты глядзіш, там, прыгожа, птушкі спяваюць, і такая думка прыходзіць, колькі такіх вёснаў ты яшчэ паспееш сустрэць. А вот тады ты задумляешься, але каб баяцца, не ведаю. Але ж вы жывеце з вясной. Так што... Все у вас добра. Ці страшна паміраць? Не ведаю, не спрабаваў. Напэўна, не страшна, бо я
По прыроде я такі па перакананнях агностыкі, таму ты не думаю, там можа там яшчэ нейкія цікавыя карцінкі пакажуць, што нічого не выключаю, можа оно і нічого. Можа яшчэ і лепш, чым тут. Будут некие вставки после титров, так? Ну. Что такое счастье для вас? Ну, я не ведаю, напэўна, проста шчасце – это тое, што трэба перажываць кожную секунду свайго жыцця. Проста знаходзіць шчасце, дзе толькі можна яго знайсці. Не чакаць, пакуль яно прыйдзе, што перацярпець, а калісьці будзе шчасце. Не, кожны момант, нават самы страшны, нават самы цяжкі, нейкую часцінку, хаця б маленькую шчасце в сабе нясе, яго трэба ўмець адчуць, пражыць. Ці жыццё маліны? Ой, жыццё это джунглі. Там можна, напэўна, калі пастарацца выпрацаваць, то там і да маліны можна дакопаць. Але з другого боку, я маліны не люблю, так што для мяне любы адказ будзе гучаць амбівалентна. Зразумела. Дзякую вам, было вельмі цікава. Так. Вялікі вам дзякуй за тое, што даглядзелі гэта відэа да канца. Вялікая просьба, калі вам бяспечна гэта ўсё, падпішыцеся на наш канал. Ну і на наш сайт-праект, які называецца «Заглянем сонца». Слава Украіне! Жыве Беларусь! Разыходзімся!